Евангелле паводле Мацвея. Падышлі да Езуса фарысеі і, выпрабоўваючы яго, пыталіся: ці дазволена чалавеку з усялякай прычыны разводзіцца са сваёю жонкаю? Ён жа, адказваючы, сказаў: хіба вы не чыталі, што Стварыцель спачатку стварыў іх мужчынам і жанчынай? І сказаў: таму пакіне мужчына бацьку і маці і злучыцца з жонкай сваёю, і будуць двое адным целам. Так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае. Тады яны сказалі яму: чаму ж Майсей загадаў даць разводны ліст і адпусціць яе? Ён адказаў ім: Майсей праз упартасць вашых сэрцаў дазволіў вам разводзіцца са сваімі жонкамі. Аднак спачатку так не было. А я кажу вам, хто развядзецца з жонкаю сваёю, не з прычыны распусты, і ажэніцца з іншай, той чужаложыць. Вучні ягоныя спыталіся ў яго: калі такія адносіны чалавека з жонкаю, то лепш не жаніцца. Ён жа адказаў ім: не ўсе разумеюць гэтае слова, але тыя, каму дадзена, бо ёсць скапцы, якія нарадзіліся такімі з улоння маці. Ёсць скапцы, якіх людзі спаклалі, і ёсць скапцы, якія самі зрабілі сябе скапцамі дзеля валадарства нябеснага. Хто можа зразумець гэта, няхай разумее.